добрага ранку. Усім салют. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сёння весці добраранак нам дапамагае Рыся з Калыханкі. Рмал, Лесік выступае на канферэнцыі. Дарэчы, вельмі навуковай, Рмал. Дарэчы, прысвечанай матылькам. Сябры, а ці можаце вы уявіць, што ў свеце існуюць такія вялікія матылькі, якія сваімі памерамі нагадваюць птушак? Птушак? Вось дзіўна. І правда дзіўна, Кася. Ты нас заінтрыгавала. Прапаную разам паглядзець і пазнаёміцца з незвычайнымі матылькамі. Тады з задавальненнем запрашаю вас у падарожжа па трапічных лясах. Наладзім сваю невялікую навуковую канферэнцыю, Рмал. Знаёмцеся, гэта птушка-крылка каралевы Аляксандры. Вось гэта імя. Адразу разумееш, што перад намі важная асоба. О, так і ёсць. Гэта адзін з самых вялікіх матылькоў у свеце. А як вучоныя вырашаюць, хто самы-самы? Трэба ж рабіць нейкія вымярэнні. О, і мне здаецца, што гэта так. Каб вызначыць, хто з матылькоў самы вялікі, трэба не проста паглядзець на яго, але і памерыць крылы. І на якія паказчыкі трэба звярнуць увагу? Размах і плошча крылаў. А, у птушка-крылкі каралевы Аляксандры размах крылаў можа дасягаць да 28 сантыметраў. Ну і ну, гэта ж амаль як школьны сшытак. Альбо як дзве вялікія далоні. Ці яшчэ больш. Аднак цяжка уявіць матылька такога памеру. Тады прапаную паглядзець на наступнага дзіўнага матылька. Знаёмцеся, гэта атласная моль. Ну і імя. Так яе называюць усе, а поўнае імя матылька гучыць так: Паўлінагласка атлас. Можна сказаць, што так запісана яе імя ў пашпарце, які далі ёй навукоўцы. Прыгажуня. А які ў яе размах крылаў? Ад 28 до 30 сантыметраў. Проста неверагодна. А ведаеце, што яшчэ неверагоднага? Гэты матылёк усё жыццё існуе без ежы. Гэта як? Я лічыў, што ўсе жывыя істоты павінны харчавацца. Так, і не проста харчавацца, а есці, каб жыць. Гэта ж галоўнае правіла ў прыродзе. А тут такі сюрпрыз, Рмал. Ну, не зусім сюрпрыз. Атласная моль жыве за кошт таго, што назапасіла, калі была вусенем. Відаць, у яе вельмі вялікія запасы. Уся справа ў тым, што жыве гэты матылёк надзвычай кароткі час. Усяго некалькі дзён. На жаль, такі прыгожы. І так у прыродзе бывае. Кася, ёсць у цябе там яшчэ хтосьці незвычайны на прымеце? А як жа? Вось яшчэ адзін матылёк. Соўка Агрыпіна. Ён з'яўляецца адным з самых вялікіх начных матылькоў. Ой, ну як тут не здзіўляцца? А які ў яго размах крылаў? Каля 30 сантыметраў. Але ўбачыць гэтага матылька вельмі цяжка, бо лятае ён толькі ўначы. Быццам прывід з крыламі. І гэта не жарт. Я чула, што соўка Агрыпіна палохаў многіх людзей, бо ноччу сапраўды нагадвае прывіда. Ну, Кася, ну здзівіла. Размах крылаў гэтага матылька уражвае і нават пужае. Здаецца, не матылькі лятаюць, нейкія цмокі. Ой, якое добрае параўнанне, Рыся. А ў мяне з'явілася пытанне. А што наконт матылькоў, якія жывуць у Беларусі? Такіх вялізных матылькоў памерам з далонь у нас няма, але сустракаюцца махаоны, значна меншыя, але прыгожыя. І які размах крылаў у махаона? Ад 6 до 10 сантыметраў. Махаон у 3 разы меншы за птушка-крылку каралевы Аляксандры ці соўку Агрыпіны. Менш, гэта праўда. Але для прыроды махаон такі ж важны і неабходны. Як і ўсё важна і неабходна ў нашым свеце. Згодна, Кася. А ведаеце, што важна і неабходна ў нашым добраранкавым эфіры? Гледачы? Гэта вядома, яны галоўныя. Ну і мы таксама. І мы, і гледачы, і, вядома, мультфільмы. Ой, і праўда. Тады пачынаем мульціпаказ. Сябры, вось калі б у свеце жывёл існавала школа пілотаў, то хто б там вучыўся лепш за ўсіх? Якое незвычайнае пытанне, Кася.
Можа, гэта хтосьці з птушак? Ці той, хто умее лятаць наперад, назад, у бок, спыняцца ў паветры, разварочвацца за секунду і заміраць на месцы. Ну, Рыся, як ты ўсё заўсёды ведаеш? Так, а я не здагадаўся, пра каго размова. Хто ў нас такі паветраны акрабат? Тады прапаную разам паглядзець і паслухаць. А размова пойдзе пра стракоз рмал. Стракозы – гэта сапраўдныя паветраныя акрабаты. Жывуць яны каля вадаёму, бо менавіта ў вадзе гадуецца іх патомства. У Беларусі стракозы сустракаюцца амаль усюды. Аднак прасцей за ўсё пабачыць іх можна побач з рэкамі, ручаямі, балотамі ці азёрамі. Існуе шмат відаў стракоз, якія адрозніваюцца па памерах і колерах. Напрыклад, самая вялікая стракоза на нашых прасторах мае размах крылу ад 12 сантиметраў, а даўжыню цела 8 сантиметраў. Сярод самых распаўсюджаных колераў стракоз гэта зялёны, сіні, фіялетавы, жоўты, чырвоны і чорны. Некаторыя з іх могуць быць вельмі яркімі і маляўнічымі. А вось сапраўдны цікавы факт. Стракозы могуць лятаць з хуткасцю да 50 км ў гадзіну, а яшчэ раптоўна змяняць накірунак палёту, што дазваляе ім прытка ўцякаць ад ворагаў і хутка знаходзіць ежу. Такая незвычайная каардынацыя – гэта сапраўдная суперздольнасць стракоз. Нават самыя сучасныя верталёты не могуць пахваліцца такой манеўранасцю. І гэта не ўсё. Стракозы могуць выдаваць гукі для прыцягнення ўвагі. У розных відаў гукі могуць адрознівацца ад простага гулу да складаных мелодый. Ёсць і яшчэ адна цікавая асаблівасць стракоз. Гэта здольнасць да маскіроўкі. Некаторыя віды могуць змяняць колер або форму. Гэта дапамагае ім заставацца ў бяспецы. Стракозы сапраўды адны з лепшых лётчыкаў у свеце. Так, улетку дзе-небудзь каля рэчкі толькі чуваць. Жух, жух. Ага, прыродныя верталёты. Толькі паспявай галавой круціць. Вы тут летнія канікулы узгадалі, а я прапаную паглядзець мульцік якраз пра такую пару. Сябры! А зараз я вам нешта пакажу. Сапраўдную магію прыроды! Кася, што ты ўжо прыдумала? Не я придумала, а природа. Магію сапраўдную. Нам трэба неяк падрыхтавацца. Можа, заплюшчыць вочы, калі гэта магія? Не, наадварот. Трэба вельмі уважліва глядзець на экран. Вы готовыя? Кася, мы ўжо гатовыя. Тады запрашаю паглядзець на зяючае мора. Калі ласка, вашай увазе мора, якое свеціцца ў цемры. Як прыгожа і магічна. Заварожвае. А, я ж кажу, магія! І ніякая, Кася, гэта не магія. Гэта звычайная прыродная з'ява. Звычайная? А чаму ж вы раней такое ніколі не бачылі? Сапраўды, Рыся, я больш згодна з Касей. Такое море нагадвае нешта казачнае і чарадзейнае. Усё так, але ў гэтай магіі ёсць назва і навуковае тлумачэнне. Што ж, Рыся, тады расказвай, што гэта за навуковае дзіва і дзе яго можна убачыць. З'ява, калі мора ці акіян пачынаюць свяціцца ўначы, называецца біялюмінесцэнцыя. Бія што? Гэта ж нават і вымавіць немагчыма. Біялюмінесцэнцыя. О! І што гэта за з'ява такая? Калі вельмі проста, біялюмінесцэнцыя – гэта магчымасць жывых істот свяціцца. А навошта такая складаная назва бія, калі ўсё так проста? На самой справе назва не складаная. Вось глядзіце, бія азначае жыць, а люмен – свяціць. Усё проста. О, назву зразумелі. Аднак чаму пачынае свяціцца вада? Дакладней, чаму вада свеціцца толькі ў морах і акіянах? Уся справа ў тым, што ззяе не вада, а мікраскапічныя арганізмы, якія жывуць у вадзе. Ой, і што за мікраарганізмы такія? Часцей за ўсё гэта водарасці, медузы і бактэрыі. Рмаў.
Ну і справы. А ці бяспечна гэта для чалавека? Бяспечна. Скажу больш, атрымліваецца такое зянне толькі калі рухаецца хваля, ці калі дакрануцца да вады рукой. Значыць, пакуль не дакранешся да вады і не ўбачыш? Так і ёсць. Святло ў гэтым выпадку сапраўдная абарона ад драпежнікаў. Рмаў. О, цікава! Дакранешся да вады рукой, а яна быццам кажа: «Ой!» і пачынае свяціцца. А ці ў беларускіх рэках ды азёрах такія мікраарганізмы жывуць? На жаль, не. Цяпер стала зразумела, чаму мы ніколі не бачылі гэта. Ну, такія мікраарганізмы, можа, і жывуць, але жывуць іншыя істоты, якія ўмеюць свяціцца ў цемры. Ой, а я ведаю, пра што ты кажаш, Кася. Гэта светлячкі? Менавіта так. Цудоўны прыклад. Светлячкі – адны з самых галоўных прадстаўнікоў біялюмінесцэнтных жыхароў нашай планеты. І калі гуляць цёплым вечарам напрыканцы вясны ці ўлетку, можна іх лёгка ўбачыць. Ну, а я прапаную тое, што можна лёгка ўбачыць зараз і не чакаць лета. І гэта мультфільм. Дзяўчынкі, хлопчыкі, далучайцеся. Сябры, які цікавы бадзёры ранак у нас атрымаўся. І яскравы, быццам біялюмінесцэнцыя. І прыгожы, як птушка-крылка каралевы Аляксандры. Аднак надышоў час развітвацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, жадаем вам добрага настрою і прыемных сустрэч, Рмаў. Ну, а мы, як заўсёды, чакаем вас з панядзелка па пятніцу зранку У нашым Добраранку!